Лукашенко цынічна прайшоўся па Статкевічу, а Латушка не выключае, што неўзабаве могуць з'явіцца інтэрв'ю з Мельнікавай. У цэнтры горадні знайшліся шкілеты людзей, а ў выходныя нас чакаюць маразы і ўзмоцнены кантроль у святынях. З вас падавайкі і каментары, а мы пачынаем. Сёння сталічныя ратавальнікі працавалі ў рэжыме павышанай небяспекі на вуліцы Бабушкіна. На тэрыторыі аднаго з прадпрыемстваў у грузавым аўтамабілі пашкодзіліся ёмістасці з неканцэнтраванай азотнай кіслатой. Усяго у фуры было 15 еўракубаў з небяспечнай вадкасцю. На месца здарэння прыбыло 10 адзінак спецтэхнікі МНС. Каб спыніць распаўсюд вельмі небяспечных пароў, давялося ствараць шчыльную пенную падушку і выкарыстоўваць вадзяныя апрысківальнікі. Спецыялісты ў ахоўных касцюмах перапампавалі хімікаты з 2 пашкоджаных ёмкасцяў у рэзервовыя. Цяпер пагрозы для людзей няма. Замеры паветра паказалі, што гранічна дапушчальная канцэнтрацыя пароў не перавышаная. Пацярпелых у выніку інцыдэнту няма, а прычыны разгерметызацыі кантэйнераў высвятляюцца. Тэхналагічная рэвалюцыя, якую чакалі гадамі, нарэшце дайшла і да нашай краіны. Аператары МТС і Лайф амаль адначасова абвясцілі пра паўнавартасны запуск сетак 5-га пакалення ў Беларусі. Высокахуткасны інтэрнэт 5G даступны ўжо жыхарам Менску і ўсіх абласных цэнтраў. Аператар МТС разгарнуў больш за 1100 базавых станцыяў, прайшоўшы поўны цыкл мадэрнізацыі разам з інфраструктурным партнёрам Біклауд. Генеральны дырэктар кампаніі Владзімір Козыр назваў гэта гістарычным момантам для ўсёй краіны. Не адстае і Лайф. Абаненты гэтага аператару ўжо бачаць значок 5G на сваіх экранах у Берасці, Віцебску, Гомлі, Магілёве і Менску. Новы для Беларусі стандарт забяспечвае каласальную хуткасць перадачы звестак з мінімальнымі затрымкамі. Аднак ёсць нюанс. Для доступу да сеткі неабходна мець сучасныя прылады, якія апаратна падтрымліваюць гэты стандарт сувязі. Напрыклад, падключэнне ўжо даступнае для шэрагу мадэляў на базе андроіду. Паводле аператараў сеткі працягваюць актыўна разгортвацца. Пакрыццё будзе паэтапна нарастаць, ахопліваючы новыя тэрыторыі і раённыя цэнтры. Будаўнічая пляцоўка ў самым сэрцы горадні ператварылася ў аб'ект археалагічных даследаванняў. На вуліцы Малой Траецкай падчас узвядзення гандлёвага цэнтру будаўнікі наткнуліся на чалавечыя шкілеты. Замест цяжкой тэхнікі на месца тэрмінова выехалі адпаведныя спецыялісты і крыміналісты. З-пад пластоў глебы ўжо вынятыя парэшткі прыкладна 20 чалавек. Навукоўцы мяркуюць, што гэта невядомыя раней могілкі, якія датуюцца 16 або 17 стагоддзям. Шкілеты ляжалі на глыбіні, якая стагоддзямі хавала таямніцы жыхароў старажытнай горадні ад вачэй нашчадкаў. Цяпер будоўля цалкам прыпыненая, а галоўная роля адведзеная археолагам. Ім трэба высветліць, кім былі гэтыя людзі і чаму звесткі пра іх пахаванне зніклі з гарадскіх планаў. Горадня чарговы раз нагадвае, што кожны метр цэнтру літаральна дыхае шматвекавой гісторыяй. На адкрыцці новай паліклінікі ў Менску Александр Лукашенко пракаментаваў рост цэнаў на паліва. Маўляў, праз вайну ў Іране сусветны рынак у ліхаманцы, але ў Беларусі сітуацыя, цытата, цярпімая. Палітык у іранічнай і здзеклікавай манеры заўважыў, што жыхары суседніх краінаў едуць запраўляцца ў дыктатуру і дадаў: «Няхай едуць, мы не супраць». Аднак для беларусаў навіны не аптымістычна. Ужо заўтра, 4 красавіка, цэны на АЗС ізноў вырастуць, гэтым разам на 3 капейкі. Такім чынам, папулярны 95-й бензін будзе каштаваць 2 рублі 67 копеек. Белнафтахім тлумачыць гэта ростам каціровак на нафту і лагістычнымі выдаткамі. Эканамісты папярэджваюць, што гэта не апошняе павышэнне. Калі вайна на Блізкім усходзе зацягнецца, расійская нафта для нашых НПЗ будзе толькі даражэць. На адкрыцці ўсё той жа паліклінікі ў Менску Александр Лукашенко цынічна выкарыстаў імя Мікалая Статкевіча для самапіяру. Палітык заявіў, што, цытата, «дыктатура уратавала апазіцыянера пасля інсульту» і пры гэтым абвінаваціў Статкевіча ў арганізацыі выбухаў ды спробе забойства. Вон посмотрите, что творится в хваленной Польше, куда некоторые наши побежали. А сейчас просятся, тысячами просятся в диктатуру. Я говорю, вы что, с ума сошли? Там же... Не-не-не, мы домой хотим. Пример тому Коля Статкевич. Посидел на границе на лавочке и домой вернулся. А не вернулся, уже похоронили. Вы его спасли недавно. Инсульт. Отвезли к РУМО, там крутили, вертели. Это там единственный аппарат в стране, по-моему. Надо посмотреть, может, еще пару штук купить. Всякое же может быть. Спасли. Спасли мужика, который взрывал, который хотел перевернуть страну, убить президента.
А как жареный петух клюнул, побежал к этому самому президенту в диктатуру, чтобы его спасли. Вы его спасли. Тут варта адзначыць, што Статкевіч ніколі не фігураваў у справах аб выбухах ці замахах на забойства. А версія пра тое, што ён, цытата, прыбег па дапамогу, не вытрымлівае крытыкі. Насамрэч, Статкевіч адмовіўся ад прымусовага вывазу ў Літву. Цяжкая хвароба і інсульт сталіся вынікам гадоў у ізаляцыі ды здзекаў у калоніі строгага рэжыму. Як давялі чалавека да такога крытычнага стану, Лукашенка не сказаў. Кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка ў размове з нашымі калегамі з Цэнтрум Еўропы адказаў на пытанне датычна знікнення былой спікеркі Каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай і з'яўлення нібыта ейных фотаздымкаў з Менску. Латушка чарговы раз падкрэслівае, што дзейнасць Мельнікавай была эфектыўнай. Менавіта яна дамагалася непрызнання Лукашэнкі ў пар'е. Аднак следства ў Польшы трывае, а расследавальнікі заяўляюць пра магчымыя сувязі Мельнікавай з КДБ яшчэ з 2022 года. Перад знікненнем Мельнікава вывела на асабістыя рахункі больш за 150 000 долараў грантавых сродкаў. Пры гэтым бацька жанчыны сцвярджае, што яна даўно ў Беларусі, цытата, жывая і здаровая. Латушка не выключае, што укіды фота і магчымыя будучыя інтэрв'ю – гэта спецаперацыя для дыскрэдытацыі дэмакратычных сілаў. Больш падрабязна пра гэта чытайце ў матэрыяле Якуба Хруста на belsat.eu. Найбліжэйшыя выходныя пройдуць для беларусаў ва ўмовах павышанага кантролю. Мус пераходзіць на ўзмоцнены рэжым працы ў звязку з каталіцкім вялікднем і праваслаўную вербную нядзеляй. У месцах збору вернікаў і асабліва каля вялікіх святыняў зарганізуюць прапускны рэжым з выкарыстаннем металашукальнікаў і абавязковым надглядам рэчаў. Акрамя пастоў міліцыі ля ўваходаў цэркві і касцёлы парадак будуць адсочваць з дапамогаю сістэмаў відэаназірання. Дзяржаўтаінспекцыя таксама анансавала ўзмацненне працы, нягледзячы на ўрачыстасць моманту. Для шмат якіх вернікаў святочныя набажэнствы пройдуць у атмасферы строгага рэжыму, характэрнай для апошніх гадоў Беларусі. 16-гадовая нарадзінка горадні Настасія Абухова сталася самой маладой удзельніцай дарослага чэмпіянату Польшы па шахматах. Юная зорка трапіла ў элітную дзясятку краіны пасля бліскучай перамогі на моладзевым першынстве. Настасіна сям'я пераехала ў Беласток у 2022 годзе ў пошуках лепшай будучыні. Дзякуючы польскім караням і каласальнай працавітасці дзяўчына хутка адаптавалася. За першыя месяцы ейны шахматны рэйтынг узляцеў на 145 пунктаў. Цяпер беларуска вучыцца паводле індывідуальнай праграмы, каб аддаваць больш часу трэнаванням. На дарослым турніры Настасія заняла апошняе месца, але здолела згуляць унічыю з дзейную чэмпіёнку Польшы Кляўдыю Кулён. Маладая шахматыстка прызнаецца, у новай краіне яна адчувае сябе камфортна і ўдзячная за магчымасці, якіх не мела ўдома. Пасля рэкордна цёплага сакавіка красавік рыхтуе беларусам халодны душ. Сіноптыкі скарэктавалі свае прагнозы. У першай палове месяца нашу краіну чакае двухфазнае пахаладанне з мінусавой тэмпературай і нават снегам. Першая хваля арктычнага паветра накрые нас ужо ў гэтыя выходныя. Калі ў пачатку тыдня слупкі тэрмометраў штурмавалі 20-градусную адзнаку, то ў суботу і нядзелю ў дзень будзе не вышэй за плюс 14, а па ўсёй краіне пачнуцца начныя замаразкі. Другая фаза наступіць 7-8 красавіка. Праз магутны цыклон з Атлантыкі ў Беларусі можа зноў утварыцца часовая снежная покрыва. Сапраўднага вясновага цяпла, паводле прагнозаў, не варта чакаць як мінімум да сярэдзіны месяца. Сёння на гэтым у нас усё. Беражыце сябе. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся заўтра.